2018 гэта той час, калі можна ў прамым сэнсе абзавесціся сімвалам новага года. Як вядома, па ўсходнім календары ім з'яўляецца сабака. Для многіх гэта стала падказкай таго, што дарыць родным і сябрам на новы год. Прыемнае можна сумясціць з карысным, для гэтага дастаткова бясплатна ўзяць на апеку сабаку, які паволі цяжкага лёсу апынуўся на вуліцы, а затым быў падабраны валанцёрамі. Гомельскі валанцёрскі рух па абароне бяздомных жывёл падары ім шанс, вядомы не толькі ў сваім рэгіёне, але і за яго межамі. Яго гісторыя распачалася каля 7 гадоў таму. Увесь гэты час валанцёры вялі актыўную дабрачынную кампанію. У выніку дапамаглі ўладкаваць у добрыя рукі больш як 1000 бяздомных жывёл. Зараз на іх апецы знаходзіцца каля 100 жывёл. Яны агледжаны ветэрынарам, прышчэплены і стэрылізаваны. Іх утрыманне і лячэнне праводзіцца на дабрачынныя сродкі. Унесці свой уклад у гэтую справу можа кожны. Дастаткова звязацца з валанцёрамі пра сацыяльныя сеткі і прапанаваць дапамогу ці падарыць аднаму з жывёл шанс на цёплы дом. Учитывая, што этот уже год сабакі, я думаю, што для каждого, в принципе, человека очень важно иметь друга, очень важно иметь надежного друга. А как известно, собака – это очень верный друг человека, который никогда не предаст. А те животные, которые были изъяты с улиц, которые были бывшими брошенными, бездомными, они, как правило, очень преданные животные. Поэтому, если есть желание, если есть возможность кому-то подарить шанс, пожалуйста, обращайтесь к нам в движение, мы обязательно кого-нибудь вам подберем с огромной радостью.